Лукашысты 9 траўня замест дня памяці аб загінулых падчас другой сусветнай вайны ладзяць танны цырк з шашлыком і гарэлкай. А іхныя расейскія калегі пайшлі яшчэ далей і абгрунтоўваюць свае цяперашнія ваенныя авантуры падзеямі той вайны. Як пазбавіць Беларусь ад пабедабесія? І якім чынам тады ўспрымаць 9 траўня на фоне вайны Расіі супраць Украіны? Паважанае спадарства, добры вечар, мяне зваць Дмітрий Міцкевіч, а вы глядзіце ток-шоу «План Б». Тот цветущий і паючий яркі май. Падмайскі вальс у выкананні ўкраінскага спевака Ярослава Юдакімова Беларусь радасна смажыць шашлык і пагражае, можам паўтарыць. На другі год паўнавартаснай вайны супраць Украіны такая сітуацыя выглядае проста як дыверсія. Юдакімаў, які жыве ў Расіі, з краіны не з'ехаў, але і падтрыманне так званае СВА не выказаўся. Наадварот, у 19-м годзе вініў у вайне Пуціна і называў Расію брыдкай. Это нармальная страна? Это уродливая страна. Я обвиняю во всем Кремль. Я обвиняю во всем Путина. Я обвиняю всю эту гоп-компанию кремлевскую. Потому что украинцы им никогда этого не простят. Что им Донбасс нужен? Что им Крым нужен? Они обосрались со всем миром, Россия. Расійская зэт-прапаганда панаракала і прыцішылася, бо скрэпы. Супраць такой песеннай класікі не папрэш, таму і сёння танцуюць пад гэты трэк як у Расіі, так і ў Беларусі, дзе за спалучэнне сіне-жоўтага колеру можна атрымаць крымінальны тэрмін. Усё проста, так званая агульная савецкая спадчына бясхібная. Вядома, майскі вальс не такі гітовы, як Дзень Пабеды. Гэта не пытанне пра тыя падзеі, якія адбываліся, гэта не пытанне пра ветэранаў, гэта не пра пытанне не пра злачынства. Галоўнае, што іх цікавіць, гэта так, як гэтую тэму можна выкарыстаць у сваіх прапагандыскіх мэтах. Ну а зараз яна патрэбна ў рэчышчы антызаходняй прапаганды. Перамога ў дзень разбітымі дарогамі акупаванага Данецку пад прыгнётам вялікага расійскага свету маршуюць салдаты. Задаволены псевдакіраўнік саманазванай рэспублікі Пушылін мацае ветэрана. Прапаганда Лукашэнкі пайшла яшчэ далей. Спачатку яны кляліся ў вернасці Лукашэнку, а потым пул первага апублікаваў такі ролік. Да 9 траўня, маўляў, вось пацверджанне. Агонь! Штогод рэжым спрабуе пераканаць беларусаў. Ветэранаў тут шануюць, бо РСМ з першага свайго дня існавання ніяк не можа ад іх адчапіцца. Некалі ўвогуле запусцілі, так бы мовіць, патрыятычную акцыю «Тут жыве ветэран». Хадзілі па дамах і прыбівалі таблічкі. Юбіляра в торжественной обстановке поздравили суворовцы, представители ветеранских организаций и местные власти. Старый похиленный дом улады не збянтэжил, ну не хапае на усіх грошай. 9 траўня повозить на автомобилях, подурать кветки и годзе. Кагосьці віншуюць так, кагосьці запрашаюць паглядзець самаабвешчанага на ўласныя вочы. У 2022 годзе ветэраны мусілі слухаць шматхвілінную тыраду ў бок захаду. Я што-то не вижу всех западных послов здесь, которые приходили в хаты Трестенец, меня просили, чтобы их там встретил, которые были на этой площади. Где вы? Почему не пришли помолиться и покаяться? Вот ваше лицо. Я знал, что так будет. Вы тогда игрались с нами, доигрались до того, что довели до фашизма. И сейчас продолжаете свою безмозглую, глупую политику. Остановитесь и откажитесь от нее, пока не поздно. Яшчэ праз год, 9 траўня, ён сустракаў у Маскве у суправаджэнні службы бяспекі Пуціна. Сёлетняе 9 траўня, напэўна, не надта будзе адрознівацца ад іншых. Хіба што цэны будуць вышэйшыя і сілавікоў болей, але чарка і скварка дакладна будуць. І сёння разам з намі гэтую надзвычай важную тэму будуць абмяркоўваць нашыя госці.
аматор истории, реконструктор, режиссер Василь Калач. Добрый вечер. Добрый вечер. Письменник и журналист Сергей Дубовец. Политолог Юлия Архипова. Добрый вечер. А так само моя отсюда у нас ведущая Ольга Старостина. Добрый вечер. А я пропоную почать з таго, што высветлім, як 9 траўня выглядала ў вашых сем'ях і ці за апошнія гады змянілася ўспрыняцце гэтага дня. Если вспоминать советские времена, то 9 травня, 9 мая это был как бы такой большой праздник. Ну, не самый большой, все-таки был 7 ноября и 1 января. Но что-то было в нем вот это вот мифическое, кого-то победили и так далее. Ну, а сейчас, конечно, после всего того, что мы узнали еще со времен перестройки, и сейчас продолжаем узнавать, хочется сказать, что, на мой взгляд, 9 мая, 9 травня – это абсолютно искусственный праздник, как, в общем, и вся та искусственная вселенная, в которой жил Советский Союз, в которой сейчас живет снова Российская Федерация. Искусственная вселенная, когда нападение на Украину объясняется самозащитой, но при этом даже не выпускается формальный приказ о нападении, о начале войны, о начале так называемой СВО. Безумоўна, я не буду шчыра і скажу, што гэта было свята. Свята, якое у дзяцінстве ўспрымалася як дзень вызвалення. Я памятаю, як прыходзілі ветэраны. Гэта былі тады ўжо людзі сталага ўзросту ў маім дзяцінстве. Таму ў мяне зараз гэта карцінка, прыгожая, якую паказвае Лукашэнка з ветэранамі, пытанне, колькі ім гадоў. Адкуль яны раптам, гэтыя ветэраны? Ім 100 плюс? Чаму яны так выглядаюць па-маладому? Ну, нейкі цуд проста. Тады гэта былі сталыя людзі. Была жанчына-зенічыца з узнагародамі розных краін. Я добра памятаю, безногага ветэрана. І тады мы з павагай ставіліся да гэтых людзей. Гэта было свята вызвалення. Але прайшло шмат часу, усплыло вельмі шмат фактаў, пра якія мы не ведалі. Мы не ведалі пра сумесны парад эсэсаўцаў і чырвонаармейцаў у Брэсце. Мы не ведалі, як далучалі насамрэч Польшу да Беларусі, што гэта была ўжо акупаваная. Але зусім змяніліся адносіны безумоўна, цалкам адмоўна зараз. Не адмоўна, ну зусім па-іншаму адносішся, калі мы ведаем, што адбылося 24 лютага 2022 года. Таму казаць зараз савецкі салдат, той, які вызваляў Еўропу, калі мы ведаем, што рашызм – гэта той самы фашызм, безумоўна, зараз гэта ўжо не свята. Усё пераасэнсовано і змяніліся адносіны. Для мяне, шырка ж, я быў сярод тых самых БРСМ-ўцаў, якія не маглі адчапіцца ад ветранаў. І ну, я не магу сказаць, што мне неяк вельмі сорамна за гэта, бо для нас гэта ўсё было шчыра сапраўды. Гэта не было для нас нейкім святам. Гэта была трагічная падзея, бо ў маёй сям'і загінулі таксама з дзед па матчынай лініі, па бацькоўскай. Аднаго, правда, забілі чырвоныя. Але ну, пры ўсім пры тым, гэта ўсё адна была падзея трагічная. І не было такого, што можам паўтарыць, там гэтак далейшыя шачкі. Я вось на мяне вельмі паўплывала падчас гэтых святкаванняў, нібыта іхніх лукашыскіх, менавіта вось ветэранскі аспект, бо гэта ну, тыя, каго мы курыравалі, яны не былі некімі ватнымі дзедамі, разумееце? Напрыклад, адзін з іх мне выказваўся за тое, што яму шкада, што моладзь беларуская, яна забывае на беларускую мову, забываецца, што ён бачыць, што амаль ніхто яе не размаўляе. І гэта мяне закранула той момант. Я пачаў задумвацца, так, гэта ж ён кажа, гэта аўтарытэт, значыць, трэба прыслухацца. Або іншы варыянт, калі падчас вось гэтага дня перамогі забылі проста з гэтага чалавека, ветэрана, франтавіка, зенітчыка прывесці на парад. І вось прыходзіць наш БРСМ-авец да яго ў госці пасля ўжо параду, кажа, ну як там адсвяткавалі, ён кажа, я мяне не ўзялі. І ён супер расстроіўся. Ну дагэтуль можна знайсці пост пра гэта ў Магілёв Лайф, такая суполка мясцовая, дзе мы кінулі вокліч, сказалі, давайте патрымаем там спадара. І там каменты да нас пачалі грукацца, што, аказацца, ён не адзіны, што яшчэ некалькі там. Ну, потым яны чыноўнікі падсуеціліся, падварушыліся, пайшлі там Магілёў-Ліфтмаш і гэтак далей яго наведалі.
Але факт тым, што яны пра сваю вось галоўную скрэпу забыліся ўвогуле пра гэтых людзей, якія, ну, ледзь не адзіная частка іхняй ідэалогіі. Таму для мяне это быў вельмі моцны удар, якраз тое, што сябе ўяўляе гэта іхняя сістэма, гнілая брыдка. Што то вось паказуху паказаць так добра, это, канешне, яны першыя. А як сапраўды надаць увагу людзям, нейк забяспечыць, каб яны жылі як людзі нармальна. Не, такого не. Такого яны не могуць. В моей семье это был праздник, когда я была маленькая, естественно, я праздновала уже в подростковом возрасте. У меня началось появляться очень много вопросов. Первое, почему праздник 9 мая, не 7 мая, как Влад сказал. Второй самый главный вопрос у меня был, причем к этому празднику георгиевская ленточка, какое она имеет отношение. Потом, почему ветераны живут в нищете, и почему уважают только тех ветеранов, которые здоровы, ну, здоровые и целые, а безруких, безногих их свозят в Алаам, и там над ними издеваются. Вот. И, ну, и остальные другие вопросы, у меня очень много было вопросов. Естественно, эти вопросы мне либо не отвечали, либо мне затыкали рот. Вот. А уже, наверное, в 2000-х годах, когда началась переписываться история, я начала понимать, что то, что написано в учебниках, и то, что до этого было написано в учебниках, это две разные истории. И ветераны, которые действительно были в этой войне, воевали, у них третья история совершенно не похожа ни на один учебник. И уже после, наверное, 2014 года совершенно поменялось, я уже была взрослая, сумленная белорусская. Вот. И я поняла, что то, что у нас было в учебниках, и то, что нам говорили, это полный обман. 9 мая – это день траура. Ну, про свою семью скажу, что этот день увогуле ніяк не адзначаўся, не святкаваўся и так далей. Але я памятаю у свои школьные годы, у Бурасэме я не был, бо был нормальный. Вот. И, але памятаю, як нас там собрали троих таких адлётаў, типа «идите, віншуйте ветерана». Вось, далі адрэсу, далі нумар тэлефонны, гэтак далей. Мы прыйшлі яго віншаваць, там збіралі класам грошы, мы прыходзім, а яго бабуля, ну, яго жонка бабуля, кажа, што ён 3 гады ўжо назад памёр. Так аб чым можна далей казаць увогуле? Спадар Сергей, вось з вашага пункту гледжання, дзе гэтага пабедабесія больш? Яго было больш у Савецкім Саюзе, у савецкія часы, з таго, што вы бачылі, ці яго больш цяпер? І чаму так сталася? У савецкія часы, калі я быў маленькі, пабедабесія не было ніяк. Таму што савецкі мілітарызм, ён быў стомлены, змучаны пасля вайны, ён быў дэмаралізаваны. І толькі пазней, калі ён акрэп, калі пачаліся гэтыя парады, вот яно пачало раскручвацца, пакуль не ператварылася ў гэтую прапагандыскую дурылку, якую мы бачым у тэлевізары сёння, якая абсалютна нічого не значыць. Рэч у тым, тут ужо казалі нашы удзельнікі, што казалі шмат пра хлусню. У чым хлусня? Вот вы кажаце, што як гэта дзень памяці ператварылі ў дзень з шашлыкамі. Таму што дзень міру, па сутнасці, якім ён быў, от, скажам, у маім дзяцінстве, то быў дзень перамогі, дапустим, але ўспрымаўся ўсімі, як крый Божа. Это дзень міру. Сёння ён, па сутнасці, дзень вайны. І мы разумеем, што вся гэта ўлада, яна без вайны, яна не выжыве. Яна можа выжываць толькі на вайне. А адкуль гэтая вся хлусня, я вам скажу вельмі проста, у нас няма гісторыі вайны. Проста няма сумы аб'ектыўных фактаў, як гісторыі гэтай вайны. Я больш скажу, яе не можа быць. Скажам, не можа быць агульнай гісторыі вайны Беларусі і Расіі. Это абсалютна дзве розныя вайны. Беларусь вся сышла пад акупацыю нямецкую. Расія толькі там пад заходніх сваіх па сутнасці этнічных беларускіх тэрыторыях, там трошкі Псковшчыны, Смаленшчыны, Браншчыны. І вот уявіце сабе, Расія это грамадны тыл, які жыве па сутнасці мірным жыццём, хоць і ў ваенным становішчы і гэтак далей. Беларусь
прыйшла новая ўлада, нічым не лепшая за папярэднюю. Вось, дарэчы, паглядзіце, у нас мапа, якая паказвае вось той сам вся нацыя беларуская пад немцамі, вся нацыя беларуская думае пра тое, як жыць. Трэба наладзіць жыццё, трэба пячы хлеб, вучыць дзяцей, трэба дарогі там урэшце рамантаваць, таксама інфраструктуру нейкую наладжваць, нейкія заводзікі, ну, дзе працаваць. Трэба ж неяк выжываць, правільна? У Расіі гэта не ведалі. Расія гэта не ведала, яна ў глыбокім тыле там штампавала снарады і танкі. Ці ўзяць другую глабальную з'яву у нас, галакост. Кожнае беларускае мястэчка гэта гета, не кажу ўжо пра гарады. Страшнае знішчэнне гэта ўсяго. Людзі гэта ўсё бачаць, што з гэтым зрабіць. Сюды ж звозяць цягнікамі габрэяў з заходняй Еўропы, каб тут жа іх зноў знішчаць. Пасля пачынаюцца гэта ліквідацыі гета там тысячамі, там агромнымі масамі народу знішчаецца габрэйскі народ, які у Беларусі там з часоў Вітаўта жыў па палову насельніцтва кожнага мястэчка. Людзі з імі жылі абсалютна разам, абсалютна там адныя справы рабілі. Пасля у Расіі гэтага не было. Няма такога досведу у расійскага народу такой вайны. Яны гэта не ведаюць. Адкуль якое адзінства, як мы паразумеемся? Як мы выжывалі, як яны выжывалі. Пасля гэта самая партызанская рэспубліка. Сапраўды самыя масавыя атрады, дыверсіі. Дыверсія на чыгунцы, спалілі вёску, за гэта адпомсцілі немцы. Народ з вёскі ўцёк, асеў у лесе, таксама іх запісалі ў партызаны. І вот такой вот куламесы адбываецца проста вялікае мноства. І нарэшце на астачу абсалютна рознае стаўленне беларусаў і расейцаў да савецкай улады. Беларусы гэтую ўладу як сваю не ўспрымалі ніколі. Пасля ўсёй сталінскай гэтай кампаніі з 30-го году ад калектывізацыі да расстрэлаў соцень там і тысяч польскіх шпіёнаў з беларусаў. Васіль, а як тады так атрымліваецца, што лукашысты спрабуюць вось на гэтым усім пабудаваць дзяржаўную ідэалогію? Ну, таму што яны ж і так, і сяк, ну, не атрымліваецца ўсё роўна. Чаму вось учапіліся менавіта за гэта? І, ну, я не ведаю, ці ўвогуле можа з гэтага быць нейкі толк? Ну, толку з гэтага ніякага не будзе, таму што гэта міф, як ужо неаднакроць казалі, гэта міф. Ён літаральна высасаны з пальца. А чаму яны ўхапіліся за гэта? Таму што гэта адзінае, аб чым яны ведаюць, да чаго яны могуць дацягнуцца. Ну, і зноўку, гэта такое карпаратыўнае мысленне, таму што Беларусь фактычна гэта злачынная карпарацыя, ўлада Беларусі сённяшняя. Да? А хто калі-небудзь працаваў у якой-небудзь фірме, ведаеце, што такое тимбілдзінг? Усе ведаюць, што такое тимбілдзінг. Гэта прыдумваецца некая тэма, якая можа, умоўна кажучы, аб'яднаць нібыта працоўны калектыў. А тым больш тэма павінна быць спрошчаная, каб яна заходзіла ўсім. Гэта самая спрошчаная тэма, якая можа быць. Самая спрошчаная, самая раскручаная, і па ёй больш за ўсё матэрыялаў. Мастацкіх, агітацыйных, якіх заўгодна. Бярэм проста кінапрадукцыю Беларусьфільма за ўсё, увесь час яго існавання пасля вайны, і амаль 90% гэта фільмы пра вайну. Прытым тыя, што былі раней, яны вельмі адрозніваюцца ад тых, што ўжо здымалі пры Лукашэнку. Але як трэба перакруціць гісторыю настолькі, каб, ну, нават не зважаць на тое, што практычна ў кожнай сям'і ёсць ахвяры гэтай вайны і ёсць нават жывыя сведкі яшчэ? Элементарна. Элементарна па Орвелу. Мір – гэта вайна, вайна – гэта мір. Страх. Страх, страх, тым больш, што страх. А яшчэ і вось гэта пастаўленне ўсяго гэтага на паток.
Я працаваў выкладчыкам у сярэдняй школе, у гімназіі, у тэатральных класах выкладаў тэатральнае майстэрства. І вось што мяне ўразіла. Вось зноўку гэтая тэма з ветэранамі, а? Далёка не ўсе ветэраны хочуць гэтым удзельнічаць, таму што на маіх вачах дзядуля 90 з гакам гадоў прысеў перад актавай залей і плача. Плача вось так у далоні. Я думаю, ён дрэнна падыходжу, дзядуля, што, дапамагчы, што мы забыць гэта ўсё хочам. Навошта вы нас сюды цягаеце? То бок тут ужо не ідзе. Ветэраны гэта фактычна для іх мэбель. І як яны ўжо паміраюць, тыя, хто сапраўдныя ветэраны, яны будуць рабіць ражаных і будуць. І такія знаходзяцца заўсёды, і будуць знаходзіцца. Таму што з аднаго боку гэта агулам страх пайсці супраць сістэмы, з другога боку гэта звычка яшчэ з часоў Рымскай імперыі. Народ патрабуе хлеба і відовішч. Вось самае таннае відовішча, самае простае, якое разумеюць усе, і не трэба напружваць мазгі. Неяк так. Юлія, вот таксама на гэтым сімфоне раз мы загаварылі пра параўнанне з Расіяй, я калісьці чуў цудоўны даклад на тэму таго, як у Расіі ператварылі 9 траўня ў дзяржаўную рэлігію. Ну, там ёсць пантэон святых свой, там, ну, вось гэтых там ветэранаў свой, шэраг святаў, якія прытым менавіта яны святкуюцца. То бок яны ж і 22 чэрвеня яны святкуюць прям таксама там гарэлка, шашлык, все дзялы. Як увогуле хтосьці да гэтага дадумаўся? І тут проста цікава, наколькі людзі гэта натуральна ўспрымаюць. Во-первых, всё это началось в году, наверное, в 2007, если мы говорим, например, про Георгиевскую ленточку. До 2007 года, 2006, никакой Георгиевской ленточки не было. И это была идея гражданского общества, что вот давайте вспомним о том, что у нас есть дедушки, бабушки, у кого-то уже прадедушки, прабабушки, которые прошли эту войну. Кто-то воевал, кто-то был ребенком, кто-то трудился на заводе. И давайте просто покажем, что мы о них помним таким способом, что вот мы нацепим эти ленточки, нас будет много и нас будет видно. И таким образом мы сделаем память о войне и проявление внимания к своим старикам чем-то модным. Как со всем хорошим, что иногда происходит в России, случается, эту идею быстро прихватизировало государство. И решило, что вот теперь мы будем раздавать георгиевские ленточки, наклейки, можем повторить весь вот этот репертуар пошлости и того, что называется победобесием. Примерно то же самое произошло с акцией «Бессмертный полк», которая тоже начиналась с маленькой региональной акции, была подхвачена и стала ежегодным проносом фотографий уже не только людей, которые хоть как-то связаны с тем, что называется Великой Отечественной, но еще и герои СВО Донбасса уже начались, кто-то там воинов-интернационалистов носит. Ну, там Саша Грейна вот была разок. Просто, что мне хотелось в этом контексте отметить, что, например, когда я брала интервью у Манфреда Дезелерса, это такой немецкий ксюанс, немецкий священник, который 30 лет живет и работает в Освенциме, в центре молитвы и диалога, где он в том числе проводит экскурсии по бывшему концлагерю Аушвиц. И он сертифицированный гид, и он мне рассказывал такую историю, что в музее Аушвица есть разные экспозиции у разных государств. То есть у Польши есть своя экспозиция, у Израиля своя, у Украины своя, у Беларуси своя. Я надеюсь, что есть. Я бы не уточняла это. И у России есть своя. И когда эту экспозицию делали, внезапно сотрудники музея обнаружили, что Российская Федерация и музей, ответственный со стороны Российской Федерации, это музей Великой Отечественной войны на Поклонной горе или где-то, что у них нарратив об Аушвице – это нарратив того, что вот мы пришли советские солдаты и всех освободили.
Что там были граждане Советского Союза, погибали в этом же концлагере? Не очень интересно. А советские военнопленные? Нету этой истории. Просто нету. Вот история войны — это о том, как мы пришли и победили. А давайте теперь хутенько глянем, як выглядае стаўленне да гэтай вайны і гэтай даты ў іншых краінах. Дня перамогі ва ўкраіне больш няма. Замест гэтага дзень памяці і перамогі над нацызмам, і адзначаецца ён 8 траўня. На ўзор некаторых еўрапейскіх краінаў. Летась Владзімір Зялэнскі падпісаў адпаведны ўказ. Менавіта 8 траўня свет ушаноўвае памяць усіх, чые жыццё несла гэтая вайна. Гэта чыстая гісторыя без ідэалагічных дамешкаў, і гэта гісторыя нашага народу, нашых супольнікаў усяго вольнага свету. Сёння мы вяртаем яе нашай дзяржаве. Значна раней, з 9 на 8 траўня, дзень перамогі перанесла Польшча. Цяпер гэта дзень нацыянальнай перамогі. Ува Францыі і Вялікай Брытаніі гэта дзень перамогі ў Еўропе. Калі мы возьмем тую ж Францыю, асабліва Францыю, Францыі ёсць традыцыя шанавання ўласных ветэранаў, тых, якія ўдзельнічалі ў гэтай вайне, там, тым жа партызанскім руху. Такія ж тэндэнцыі ёсць у Вялікай Брытаніі, такія тэндэнцыі ёсць у Злучаных Штатах. Ну, гэтых ветэранаў амаль ўжо не засталося. Апошнія, які што засталіся, ім зразумела, у той жа Францыі там будуць адзнакі пашаны, іншы. Гэта ўсё, канешне, будзе прысутнічаць. Ну, гэта адзначаецца як падзея, як канец вайны ў Еўропе. Як мінімум за тыдзень да памятнага дня ва ўсіх школах пачынаецца абавязковы курс, прысвечаны Другой сусветнай, а вуліцы ўпрыгожваюць нацыянальныя сцягі. У США ветэраны разам з амбасадарамі розных краінаў ускладаюць кветкі да сцяны свабоды, мемарыялу Другой сусветнай. Італія, хаўрусніца гітлераўскай Нямеччыны, 8 траўня не адзначае. Для італьянцаў значна важнейшая дата 25 красавіка. Дзень, калі Італія далучылася да антыгітлераўскай кааліцыі ў 1943 годзе. Не адзначаюць 8 траўня і ў Нідэрландах ды Даніі, толькі 5-га, калі былі вызвалены ад нацысцкай акупацыі менавіта гэтыя краіны. У Нямеччыне 8 траўня ніякіх святаў, вядома, не адбываецца. Увогуле, толькі з 2020 года гэты дзень сталі рабіць выходным. У былой заходняй Германіі стаўленне, канешне, трошкі іншае, бо гэтая савецкая традыцыя, яна невядомая, гэта як свята не адзначалася. Так, у 80-е гады і пазней была дыскусія, ці можа трэба сапраўды 8 траўня аб'явіць дзяржаўным святам у Германіі, як вызваленне ад нацызму і пачатак дэмакратычнага перыяду. Ну так ці інакш, да гэтага справа не дайшла. Але 25 красавіка Бундэстаг прагаласаваў за ўвядзенне Дня ветэранаў. Цяпер ён будзе адзначацца штогод 15 чэрвеня. Гэтак Нямеччына кладзе канец шматгадоваму табу ў выкарыстанні слова «ветэран» пасля досведу Другой сусветнай. На захадзе 8 траўня не святочны дзень у агульным разуменні. На вуліцах ані США, ані Еўропы не пабачыш шэсця бесмароднага палка, ды танцаў. Да такое здольнае толькі пракрамлёўскія прапагандысты, што актываваліся тут апошнім часам. Прытым актываваліся прапагандысты настолькі, што прапанавалі зрабіць чырвоны сцяг дзяржаўным сімвалам Расіі. Давайте-ка глянем цытатку. «Страна, которую собираются сожрать, должна иметь невероятные силы национальные символы для всех слоев общества. И еще она должна иметь многомиллионный мобилизационный ресурс. Красный флаг должен стать полноценным и постоянным государственным символом новой России. Не единственным, но точно не декоративным и не историческим, но постоянным, живым, присутствующим в кадре на всех государственных праздниках». Автор Захар Прилепин. Небезызвестны. Дык вось, Васіль, ці здольная такая ініцыятыва нейкім чынам увогуле аб'яднаць, ну, вот, расійскае грамадства, напрыклад? Ці можна зараз ажывіць гэты труп, так бы мовіць? Ну, калі карыстацца метадамі некрамантіі, то ажывіць можна ўсё, што заўгодна, прынамсі ў сваіх фантазіях. А гледзячы на тое, як большасць расейцаў рэагуе на тое самае СВО, я не здзіўлюся, калі такая ініцыятыва пройдзе. Мы яшчэ пра сімвалізм з вамі размаўлялі чырвонага сцягу. Так. Сімвалізм чырвонага сцягу гэта заўсёды пагроза.
Я не професійны гісторык, я толькі аматар гісторыі, але тым не менш. На ўсіх маіх цікавасцях гісторыі чыстае чырвонае палотнішча, яно з'явілася, прынамсі, у маёй сферы цікавасцяў. Гэта 17-е стагоддзе, пачатак, гэта сцяг, якім французскія карсары і буканьеры папярэджвалі карабль, які яны хочуць захапіць, што мы ідзем на абардаж. У жывых нікога не пакінем. Ці змянілася сімвал гэтага сцяга? Ну, фактычна не, таму што той самы кастрычніцкі пераварот, ён паказаў тое самае. Мы нікога не пакінем у жывых, хто будзе аказваць нам супрацьдзеянне. Ну і такія ж карсары дабраліся. Ну, адзінае, што карсары яны то рабавалі за грошы, другая справа, ці не за грошы змагаліся бальшавікі. Ось гэта пытанне. Сергей, вы зрабілі значны ўнёсак у перамогу над чырвонай пачварай в Беларусі 35 гадоў таму, больш-менш. Што вам бачыцца неабходным зрабіць цяпер? І ў чым хібы гэтай чырвонай пачвары, якімі мы можам скарыстацца для таго, каб перамагчы разы назаўжды? Ну, это пытанне з таго ўзроўню, што як вызваліць палітвязняў, напрыклад. Таго ўзроўню нашых магчымасцяў на сённяшні момант. Там... Але ідэйна. То бок тут, калі мы возьмем менавіта пра канцэпт. Бо таксама ж любой ідэалогіі варта штосьці супрацьпастаўляць. Ідэалогіі няма, яе так і не знайшлі. Шукалі і не знайшлі. А цяпер сапраўды нават тую ж вайну неяк адбірае Масква, у якой была зноў зусім іншая гісторыя гэтай вайны і гэтак далей. Расія ваюе, Расія утрымлівае ўладу на вайне, Расія адраджае чырвоны сцяг. І ўсё, што Васіль казаў, з гэтым можна толькі згадзіцца. Але ў Беларусі, на маю думку, сітуацыя трошкі іншая. Роўна так, як большасць беларусаў не падтрымліваюць, як мы ведаем, эту агрэсію ва Ўкраіне, роўна столькі ж беларусаў глядзяць на гэты вось лукашэнкаўскі цыркавыя парады з вялікім скепсісам, а то і з насмешкай. Рэч у тым, што калі назіраць за вот этим, як вы кажаце, пабедабесіем у Беларусі, яно з году ў год, мы не бачым, каб яно нарастала, каб яно разнастаілася, каб з'яўляліся хоць бы якасныя фільмы пра это ўсё, хай прапагандыскі, няма нічога гэта, яно выдыхаецца. Яно вычарпала гэты свой ресурс, я думаю, цалкам дарэшты. Мы і сёлета не пабачым абсалютна нічога новага. Вось, калі яшчэ ў ранейшыя гады там была нейкая там дыскатэкі пасля салюта, там калі там хтосьці штосьці ўзарваў, там, ну гэта ж не расійская зусім сітуацыя. Вось, то сёння гэта ўжо патрошку, як сам правадыр ужо яму, ён ўжо ходзіць патрошку. Вось, так і гэта ідэалогія, ці дакладней, я б сказаў, от кардонка прапагандыская, яна выцвітае пад натуральным прыродным сонцам і страчвае нават пры ўсім сваім антыэстэтызме, яна страчвае фарбы, страчвае нейкае уздзеянне хоць на каго ўжо сёння. Таму я асабіста на гэта гляджу спакойна, яно даходзіць. Просто дайце яму дайсці. Юлія, а апроч вось гэтага чырвонага шалу, у Расіі ёсць нейкая ідэалагічная альтэрнатыва? Таму што мы ж бачым, што з другога боку Пуцін там белагвардзейцам помнікі адкрывае. Як увогуле гэта ўжываецца? І ці ёсць вот рэальна там нейкая барацьба гэтых наратываў? Альбо яны неяк так вот взаемазліваюцца і нармальна сябе адчуваюць паралельна? Я не чувствую никакой борьбы между этими нарративами. Ну, то есть они могут бороться, если, например, вот там
Есть Захар Прилепин, он там вот радикал коммунистического толка, это не левый, это коммунистический. Есть какие-нибудь такие же патриоты, ну, белогвардейцы, там, клуб любителей Ильина и так далее. Они могут между собой вот в этом политическом маргинезе и там в телеграм-каналах каждый на 500 подписчиков это горячо обсуждать и даже ругаться, но это, естественно, не производит никакого большого смысла. По поводу этого красного флага не очень понятно зачем, потому что, допустим, его повесят везде. И что? Сейчас символы важные для общества — это мемы. И вот просто красный флаг гораздо менее виральный, у него гораздо меньше потенциала, чем у той бабушки с красным флагом, которую таскали, которой там отливали статуи, рисовали везде эту бабушку с красным флагом в начале полномасштабного вторжения. И в этом плане есть то, что называется Великая Отечественная война, как большой символ, как война, которая не имеет ни начала, ни конца. Потому что если почитать, что сегодня они пишут в российских СМИ и блогах, то окажется, что СССР воевал против всех, и что Штаты, Великобритания, они все были на самом деле прихвостнями Гитлера и прихвостнями нацистов, и что никакой коалиции на самом деле не было, все просто ждали, когда появится возможность все вместе начать воевать против советских граждан. И в этом плане символ уже есть. Зачем придумывать новые, да еще и в формате вывешивания флага? Але чаму гэты наратыў правядзення паралелі паміж другой сусветнай і цяперашняй вайной, таму што, ну, мы бачылі гэта і ў прамове Лукашэнкі, якую мы цытавалі, і зноў жа таксама в прапагандысцкіх наратывах расійскіх, настолькі гэта ўсё папулярна, чаму гэта трапляе? Ну, зноў жа, ёсць жывыя сведкі падзей, ёсць нейкі гістарычны досвід. То бок, як так атрымалася, што грамадства гэта не пераварыўшы, нават не верыфікаваўшы ніякім чынам, на гэта вядзецца. Зразумела то, што там сімволіка падобная, але ну не пасуе ж адно да другога абсалютна. Это класна прадаёт історыю о том, почаму в эканоміке ўсё плохо, дарог нет, зато есть имперское величие и победа в одной нескончаемой войне, которая началась ни в коем случае не в 39-м, а в 41-м, и не кончается до сих пор. За это величие, из-за этого величия, все же для фронта, все же для победы, поэтому зарплаты низкие, поэтому пенсии низкие, поэтому вот поэтому все так плохо. А мы у наших глядачоў запыталіся, якім чынам яны ўспрымаюць 9 траўня. Давайте-ка паглядзім на іх адказы. І вось мы бачым то, што абсалютная большасць людзей ўспрымае гэты дзень як дзень памяці загінулых у другой сусветнай вайне. То бок, ну, вось ўспрыманне як свята насамрэч даволі невялікае. І тут, Васіль, у мяне хочацца запытаць такі пэўны не то, каб рэцэпт, але просто ўзнікае вось такая думка, да, што можа быць з гэтай падзеі таксама з дня памяці. Варта выцягнуць нейкія станоўчыя моманты, на якіх варта зрабіць акцэнт. Бо таму што зноў жа, да, проста праекцыю зробім. Ёсць жа патрэба культываваць дух пераможцы, да, в людзях, то бок, і тады ёсць, ну, культываванне перамогі. Ну, зноў жа, да, в Рымскай імперыі, напрыклад, мартыралогіі не было, таму што, ну, там не маглі паставіць помнік ахвярам бітвы ў Таўстабурскім лесе, да? І вось тут мы даходзім да гэтага моманту. І мы бачым з боку лукашысцкай прапаганды, што гэта культ моцнага народу. Мы вот народ пераможцы, мы перамаглі, і вось, маўляў, на гэтым трэба будаваць такі падмурак. Тут усё проста. Будаванне такіх вось наратываў, якія уяўляюцца ў святах,
Гэта захада слабой імперыі. У Рымскай імперыі будавалі трыумфальную арку і ішлі за новай перамогай. Всё. Навошта з гэтага рабіць нешта звышнатуральнае, выдаткоўваць кучу грошы? Пабудавалі трыумфальную арку, пайшлі далей ваяваць. Гэта кейс імперыі, якая ідзе да перамогі. А вось такое стварэнне міфаў, гэта кейс ці слабой імперыі, ці кагосьці, хто мае імперскія наратывы, але вось нутруху. Дзядзенька, дай за сподні патрымаюся, а то не паспяваю за табой. Але якія станоўчыя вобразы ўвогуле з другой сусветнай варта тады падкрэсліць? Ну вот, напрыклад, вобраз гэтай краіны партызана, да, альбо яшчэ штосьці. Ну, вось, варта пра гэта ўзнагадваць. Я паспрачаюся з вобразам краіны партызана, таму што партызанаў у нас было не савецкіх шмат. Калі ўзяць той самы кейс Евгена Жыхара, за якога светлай памяці Алесь Пушкін апынуўся ў абставінах спачатку зняволення, а потым і смерці. На Гарадзеншчыне апошні партызанскі камандзір з пазыўным Нёман загінуў у 50-м годзе. Яўген Жыхар у 56-м. Краіна партызан. Ну так, так, безумоўна. Плюс яшчэ каго толькі тут у нас не было. І армія Краёва, і лясныя браты, і... Так, гэта краіна партызан, але мы змагаліся супраць усіх. Фактычна. Фактычна большасць партызанаў змагаліся супраць усіх, каб проста выжыць пад акупацыяй. Тыя, хто пайшлі ў лес. А яшчэ пытаннечка, колькі з тых партызанаў, якія потым атрымалі вось гэтую верыфікацыю саветаў, колькі з іх былі простыя бандыты, якія рабавалі ўсё, што рухаецца, перамяшчаецца па лесе. Гэта зноўку пытанне. Гэта пытанне даследавання і наогул, як на мяне, усе пазітыўныя міфы, звязаныя з вайной, яны ствараюцца праз стагоддзі пасля тых войнаў. Вось ёсць рамантызаваныя вобразы там тых жа піратаў Карыбскага мора. Калі зазірнуць у гісторыю гэтых піратаў, гэта быў бруд, гэта была тая самая вайна, толькі яшчэ больш брутальная, жорсткая, і яны былі не коцікі. І выглядалі не так, як Джек Варабей. Калі паглядзець на нашу шляхту, якая змагалася ў розных войнах, яны таксама былі не коцікі, а ты яшчэ паскуды. А пры гэтым паглядзець яшчэ на сялян, якія жылі з гэтай шляхтай, яны таксама не гнушаліся выйсці на дарогу і кагосьці абрабаваць. Асабліва, калі гэта чужы пан. Таму вось пазітыўныя вобразы яны ствараюцца пасля. Пасля. Ніхто не ладзіў рэканструкцыю бітвы напалеонаўскіх войнаў пасля напалеонаўскіх войнаў, выбачаюся. Пасля першай сусветнай таксама нічога такога не было. Вось першая сусветная, як называюць у Еўропе вялікая вайна, вось яна дае значны прыклад таго, як да гэта трэба ставіцца. Гэта была проста агульная бойня з вантробамі наружу, з ванітамі, смярдзюча, брудна, і страшна. Страшна так, калі гэта ўявіць сабе проста ў сваім выабражэнні, ўявіць, што вось я ляжу яшчэ жывы, а ў мяне паловы цела няма. Страшна? Страшна. І таму я наогул не думаю, што станоўчае штосьці з гэтай вайны можна вынесці. Можна зрабіць высновы. Як рабіць не трэба. А гераізацыя не бачу сэнсу. Спадар Сергей, дык як вось тады простай мовай, умоўна кажучы, пяцікласніку, патлумачыць, што тады адбылося і якую ролю мы гэтаму цяпер усяму мусім надаваць. Я, дарэчы, хацеў бы трошкі дадаць да таго, што казаў Васіль, гэта пра партызанку. Мы ўсе ведаем, што ў Літве былі лясныя браты, пра іх здымалі там Жалакявічус фільм, ніхто не хацеў паміраць, баевікі. Пісаліся кнігі, раманы. А рэч у тым, што ў Беларусі гэты рух лясных братоў і гэтак далей, ён быў большы, чым у Літве. Але у Літве пра гэта дазвалялася казаць. У нас звесткі пра ўсё пра гэта наглуха забароненыя да сёння. У Беларусі пасля вайны
ніякага супраціву не было і быць не магло, бо мы ж і з Расіі, мы там такія ў душы савецкія. Вось. Насамрэч, зараз пачынаюць пра гэта з'яўляцца нейкія звесткі. Вот кніга Змітра Бартосіка «Забіць у Палмінзага», яна цалкам прысвечаная гэтай тэме на дакументальных матэрыялах. Рух быў яшчэ які. Калі мы пачнем разбірацца ў сваёй гісторыі вайны, мы там знойдзем вельмі шмат. Дарэчы, у нас трошкі апярэдзіла мастацкая, напрыклад, літаратура, вот гэтыя пошукі, і можна чытаць выдатныя раманы там Вячаслава Адамчыка, каб там все і паліцаі ёсць, все на свеце, але там ёсць і героі. Менавіта нашы беларускія героі. Юлія, дык што тады мусіць адбыцца вот на нашай постсавецкай, назовем гэта так, прасторы, дзеля таго, каб успрыняццё урэшце гэтага дня, гэтай даты і гэтых падзеяў стала нармальным, увашло ў нармальнае рэчышча? Нічого удзівітельнага і унікальнага, а на самом деле возвращение к тому, што было до эпохі Победобесия. До эпохи Победобесия как раз и была память о войне как о чем-то самом страшном, что вообще с нами может произойти. Я просто помню, насколько на меня произвела, например, впечатление книга Алексеевича «Войны не женское лицо». Вот когда дети в школе будут читать ее, а не будут ходить на фильм «Зоя» про Зою Космодемьянскую, тогда, когда российский или там, постсоветский нарратив о Второй мировой войне синхронизируется с общеевропейским, который про «Никогда снова», тогда все вернется на круги своя. И это не то, что что-то какое-то супер новое для нас, что-то нам неизвестное. Это как раз возвращение к тому, что о войне говорили те, кто ее видел, переживал и в ней участвовал. Добра, радикалізую. А можа тады атрымацца так, што бо часам здаецца, што толькі са з'яўленнем новых людзей, якія гэтую вайну бачылі, адчулі і в ёй удзельнічалі, вось гэтае нармальнае яе ўспрыманне і можа вернуцца. А вот это уже совсем, мне кажется, другой вопрос, который зависит от того, чем, как и когда война закончится. В случае ядерной войны и Третьей мировой я вообще не уверена, что этот вопрос будет иметь смысл обсуждать. В случае чуть более позитивных сценариев, если каким-то образом так получится, что Россия не проиграет в этой войне, то нет, такое вряд ли произойдет. А когда Россия проиграет в этой войне, тогда еще через 20-30-50 лет, я надеюсь, получится сделать то же, что получилось сделать с Германией после Второй мировой войны. Там тоже первые 20, да, возможно, и больше лет не было все так однозначно, и люди вполне себе продолжали верить в то, что Германия должна была победить, а это вот просто как-то не повезло, и что все, что с ними происходит после войны, это совершенно несправедливо по отношению к ним, и что на самом деле они герои. По истечению очень большого количества десятков лет мы видим, что это изменилось. Немцы уже не так воспринимают, не так проживают собственную историческую память и стали вполне как бы европейскими людьми в полном смысле этого слова, и они разделяют тот же тезис «Никогда снова». Зноўку, датычна того, як змяніць гэта стаўленне ў Беларусі? Я бачу гэта праз два шляхі. Адзін, першы шлях, ну гэта хутчэй агульны такі шлях. Як толькі знікне прымус выцягваць гэтыя наратывы па Бедабесце, гэта проста стане нікому не цікава. А другі шлях, другі напрамак, гэта адукацыя. Гэта толькі адукацыя. Калі чалавек адукаваны, калі ўсплывуць зноўку тыя факты, якіх казаў спадар Сергей, калі яны будуць дасяжныя да кожнага
Няхай у спрошчаным выглядзе, але вось як ланцужок, узнікне зацікаўленасць, тады зменіцца. І ўсё будзе абсалютна нармальна, таму што так і адбываецца. Я шмат год працаваў у сферы культуры, і так ці інакш у Беларусі немагчыма не быць датычным да афіцыйных святаў. Як мог, я заўсёды абыходзіў гэтыя пункты, гэтыя святы, але тым не менш я бачыў, як гэта ўсё падрыхтоўваецца, якім чынам і праз які супраціў унутраны нават тых, хто скочаў у гэтых клоунскіх строях, на гэтых сцэнах фальшыва спяваючыя гэтыя ваенныя песні. Людзям гэта не цікава. Гэта не цікава нават тым дзеячам культуры, якія спяваюць гэтыя песні, танчаць гэтыя вальсы, бастоны і лазяць увесь гэты гармідар пад шашлычок. Просто не цікава. Як толькі знікае вось гэты ланцуг распараджэнняў, усё, яно проста сыдзе. Вось на гэтым моманце мы, паважанае спадарства, і скончым сённяшнюю праграму. Давайце падзякуем нашым спікерам. І сапраўды, важна, каб галоўным наратывам было «Ніколі зноў», а не «Можам павтарыць». Вы глядзелі ток-шоу «План Б», з вамі быў Змітер Міцкевіч. Змагайцеся!